Усім прывітанне. Павел Белаус. Пачынайце. Сёння Павел Белаус выступае ў ролі вядучага нашай такой сустрэчы. Прывітанне, сябры. Сёння нарэшце хоць нейкая добрая навіна ці добрая падзея у бясконцай вось гэтай каруселі нейкіх псіхадэлічных, вар'яцкіх і страшных падзей, якія адбываюцца у Беларусі. Сёння у студыі я, Павел Белаус, са мной Зміцер Лукашук і на сувязі праз Zoom Максім Гаруноў, і мы прэзентуем кнігу, якая так гучна і пафасна называецца «Беларуская нацыянальная ідэя». Гэтая кніга рыхтавалася агулам спачатку старта фактычна праекта «Ідэя X», ну і фактычна з гэтага часу ўжо, наколькі я ведаю, і была ідэя усе гэтыя шматлікія размовы з вядомымі людзьмі ператварыць у кнігу. І я тады перадаю Зміцер, табе слова. І ў першую чаргу давай пачнем спачатку і пачнем з ідэі перадачы, чаму, навошта, як, і як гэта ўсё ў выніку ператварылася вось у такую тоўстую 600-старонкавую вялікую кнігу. Ну, давайте пачнем з таго, што в прынцыпе сама ідэя стварэння праграмы «Ідэя X», яна была такая звычайная, банальная, это вынік творчай, ну, как бы звычайнай нашай творчай кухні журналісцкай. Калі мы нечакана для саміх сябе пачалі штодня выходзіць у такія жывыя стрымы, весці інтэрв'ю са студыі Еўрарадыё з гасцямі, і кіраўніцтва вырашыла, што ну трэба не проста вот каб журналіст вядзе размову з кімсьці, каб была аўтарская праграма, каб журналіст сябе пазіцыянаваў, каб журналісты станавіліся пазнавальнымі. Давайте, маўляў, кожны прыдумае сабе нейкую такую аўтарскую праграму. Вот, і доўга думалі, не прыдумлялі кожны сабе, на якую ён тэму, што ён хоча зрабіць. Мяне доўга не прыдумлялася нічога. Па выніку такім мазгавым штурмам, дзякуючы ідэям сумесным закінутым тагачасным рэдактарам Еўрарадыё Віктарам Малішэўскім, Паўлам Свярдловым, так хтосьці там штосьці падкідаваў, прыдумалі, давай вот Лукашук будзе нарэшце сур'ёзным чым-небудзь займацца, будзе шукаць нацыянальную ідэю. Але паколькі гэта пытанне такое больш філасофскае ўсё ж такі, ну а мы ж журналісты не філосафы, таму трэба некага упамагатыя яму, каб не выглядаў балванам пры размове з сур'ёзнымі людзьмі, філосафамі. І вось у мяне тут адразу ўзнікае пытанне. Так, ідэя перадачы пра нацыянальную ідэю, і тут бац, хто будзе дапамагаць беларусу шукаць нацыянальную ідэю і выпытваць на гэты конт? Чалавек з суседняй краіны з Расіі. Вось, ну і першае пытанне, чаму менавіта Максім Гаруноў, і ці ты не думаў, што гэта будзе ўспрынята людзьмі як правакацыя? Тут Лукашук бярэ маскаля і з маскалём разважае пра нацыянальную ідэю Беларусі. Ну, па-першае, я вам скажу, што мы і думалі, што это будзе добра, калі это будзе выглядаць як правакацыя. Таму што хаця б для гэтага прыцягне пэўную увагу, што, маўляў, як это так, там, ну ладно, там, хай сабе не філосаф, але вот беларус Лукашук, і яшчэ вот жыхар Мардора страшнага філосаф будуць разам шукаць беларускую нацыянальную ідэю. Па-першае, гэта прыкольна. Па-другое, я ўжо з Максімам да таго часу, як нарадзілася гэтая ідэя, быў працяглы час знаёмы, і я ведаў, па-першае, што ён не проста там разумее беларускую мову, што з ім можна спакойна гаварыць па-беларуску, і госці, калі якія будуць прыходзіць, будуць гаварыць па-беларуску, ён іх зразумее. Па-другое, што ён чытае па-беларуску, і па-трэцяе, што ён
прачытаў кніг беларускіх на беларускай мове больш, напэўна, чым 90% беларусаў. Уже на той момант яшчэ Ужо на той момант ён ужо чытаў, скажем, кнігі філосафа Акудовіча, прычым я так думаю, што ўжо на той момант прачытаў іх усе. Калі нават я прачытаў толькі адну, а большасць беларусаў, я думаю, што пра Акудовіча і не чулі. Таму акурат таки было такое думка такая, что по-першае, чалавек у тэме, а по-другое, чалавек зусім збоку, то есть ён можа такі паглядзець на працэс звонку, не вот унутраны, як бы вот нам потым выставлялі прэтэнзіі, там пісаў адзін філосаф беларускі, што маўляў, вот я ж філосаф мясцовы, чаму вот не ўзяць мяне, а ўзялі нейкага панаехаўшага. Вот. Все ж таки мясцовы, хай сабе і філосаф, але вот гэта тое, што сваё, яно накладае пэўны такі адбітак, а чалавек збоку можа как бы так вот, нешта там можа памыляцца, але вот як выглядае гэта звонку. Ну і я тады адразу задам Максіму пытанне такое простае, таксама уводнае, навошта ўсё гэта табе трэба? Это очень сложный вопрос, я до сих пор не понимаю. Когда я эти тексты редактировал, я каждый день задавал себе этот вопрос, потому что времени отнимает много, но я не понимаю, зачем я это делаю. Такой, наверное, самый общий вопрос будет, ответ на этот вопрос будет, в общем, всякий гуманитарий, то, чем он занимается, для него это как какой-то, вот знаете, что-то такое сеанс психоанализа, который ты устраиваешь сам себе, изучая окружающих людей. Вот. И когда тут вот подвернулась такая возможность увидеть сразу целый народ, большой 9-миллионный народ, который пытается сам себя понять, и ты можешь при этом присутствовать, ты можешь это наблюдать, ты можешь это изучать, ты можешь задавать какие угодно тебе вопросы, вот что тебя интересует, что тебе кажется важным вот в данный момент, это можно спрашивать, тебе никто за это по рукам не даст. Вот. Для меня это была такой вот возможностью как бы еще одного такого путешествия, скажем так, в себя, в какие-то свои собственные истории для того, чтобы лучше себя понять. Это такая общая цель у большинства гуманитариев. Вы кого их не спросите, у любого, если человек занимается средневековьем, если человек занимается, не знаю, поэзией Серебряного века, если человек занимается, вот как у меня есть знакомые, которые изучают поэзию чукчи, что-нибудь такое, за всем этим кроется вот такой вот интерес к самому себе. Изучая какую-нибудь культуру, которая максимально далека от тебя, ее глазами на себя посмотреть и увидеть то, что ты до этого еще не видел. Не знаю, насколько я понятно объяснил, но вот мотив, наверное, такой самый главный. Это вот он такой. Да, вдруг подвернулась возможность. И причем я когда начал, первые люди, которые приходили, я не очень понимал, что это за люди. То есть, потом я начал, Лукашук приводил так быстро, я не успевал посмотреть даже в Википедии, кто это. Потом я начал требовать у него списки людей, которые он собирается пригласить, и начал смотреть, кто приходит. И для меня стало понятно, что приходят, в общем, люди, скажем так, вот из самые мыслящие, самые светлые головы, которые там есть в Минске, вот они сейчас приходят, и я им могу задавать какие угодно мне вопросы, и мне за это ничего не будет. Это была замечательная возможность, и я ею, как мне кажется, воспользовался в некоторых случаях, может быть, даже слишком, но мне было интересно, приятно и местами даже захватывающе. Такое пытанне фактычна на дадзены момант у межах перадачы IDX колькі ўжо чалавек паўдзельнічала 100-150 здаецца дзесьці больш за 150 уже быў чалавек. У кнігу у нас патрапілі так бы мовіць першыя 85 з якімі рабіліся інтэрв'ю, і я так разумею, што большасці усе гэта якраз такі інтэрв'ю да падзей перадвыбарчых выбарчых, то бок фактычна тут адлюстроўваецца нацыянальная ідэя ці погляд на нацыянальную ідэю да таго, як беларусы сталі неверагоднымі. І вось у мяне такое пытанне, наколькі
скажем, тыя думкі, якія выказваліся там, яны застаюцца актуальнымі ўжо праз апошнія паўгады, ну, якія по меркаванню, я думаю, што большасці у тым ліку і змянілі саму нацыю. Наколькі гэтая кніга актуальная вось пасля гэтага паўгоддзя, так бы мовіць, рэвалюцыі? Макс, давай ты первый. Я думаю, что изменения, которые произошли в Беларуси сейчас, они, конечно, значительные, но как человек, который, в общем, интересуется психоанализом, хочу сказать, что всегда там через некоторое время после большого прогресса бывает некоторый регресс. И регресс как раз к тому, что был. То есть вот, может быть, на данный момент некоторые интервью, я вот сейчас могу вспомнить, ну, наверное, десяток, может быть, 1,5 десятка интервью, которые точно сейчас не актуальны. Люди, которые будут читать их, наверное, будут не понимать, о чем это, им будет казаться, что это устарело. Но через какое-то время, может быть, через год, может быть, через 2, но белорусское общество так или иначе, оно вернется к этим самым проблемам. И эти интервью снова станут актуальны. Просто, понимаете, такие большие общества, и они не меняют, 9,5 миллионов, они не меняются сразу, одномоментно. Они могут сделать большой шаг вперед, они могут сделать даже 2 шага вперед, даже 3, но потом всегда бывает какой-то отскок, возвращение к тому, что было. И вот в этом смысле эта книжка, скажем так, она такая долгоиграющая. Сейчас можно читать первые 20 штук, и они будут как раз актуальны. А через 10 лет можно, через 2-3 года начать читать вторые 10 штук. Это, в общем, надолгая вещь. Это то, что не исчезнет всегда вот прямо сейчас. Ну, можна я ў працяг дадам хуценька Максиму пытанне. Я читаю твой Facebook, твои посты про Беларусь, про беларусаў, як яны змяняюцца, і я заўважыў, што не памятаю, калі гэта, здаецца, не так даўно у тебе быў пост про тое, што ўсё ж таки ты за гэтыя 2 гады, калі ты больш так сур'ёзна паглынуўся ў беларускае пытанне, ў беларускае грамадства, ты заўважыў гэтыя змены. Там ты пішаш, што паўгады, год назад ты не мог уявіць, што вось беларусы будуць так рэагаваць там на пэўныя пытанні, а зараз яны вось рэагуюць так. Ну і такое пытанне простае, ці сапраўды вось гэтае вызначэнне беларусы неверагодныя, ім можна вызначыць нейкае азначэнне беларусаў як нацыі. Вось гэтае вось адным словам мы выбралі для нашай кампаніі слова годна. І мне хочацца, і неяк мне так падаецца, што зараз гэтае слово якраз таки стала такім сінонімам беларусаў. Да? Ну, там, мы годная нацыя, мы неверагодныя, неяк так супала вось наш неймінг з гэтым неймінгам, які прыдумаў там аб'яднаны штаб, што гаварыла Калеснікава, мы невераятныя. І ну, ці можна на дадзены момант ахарактарызаваць уже беларускую нацыю не як талерантныя, абыякавыя, там, сумныя, труслівыя, а менавіта як годныя, неверагодныя? Вось такое пытанне. Ну, в общем, в большинстве интервью там люди говорили о том, что, ну, то, что я видел, белорусы – это обычная нация. В общем, она ничем не отличается от литовцев, латышей, эстонцев, финнов, от всех, ну, как бы от норвежцев. Ты берешь читать книжку по истории национального движения, там, национального возрождения Словакии, вот я сейчас для себя листаю. Вот, ну, мне кажется, что там, в общем, все как по нотам, да, примерно все одинаковое. Специфика белорусов была только в том, что они почему-то застыли на старте, так это назовем. То есть, в общем, понятно, куда бежать, понятно, в каком темпе бежать, понятно, то самое, где поворачивать и где давать ускорение. Вот. И все уже так сделали, и все, как бы, кто вот вместе с Беларусью стартовал, уже куда-то там прибежали, условно говоря, а белорусы продолжают стоять на месте. То, что происходит сейчас, это, знаете, вот бегуны побежали, а какой-то бегун там вот 2-3 минуты стоял на месте. А потом вдруг рванул. И рванул бешено, очень скоро. И так быстро, что есть ощущение, что он догонит тех... Да. Сейчас догонят тех, кто побежал как нормальные люди, вовремя. Вот то, что сейчас происходит, это неверогодность. Это как бы вот, ну, люди долго откладывали старт, но теперь рванули, и неверогодно – это скорость. Скорость, с которой они движутся. Потому что вот за 3 месяца от состояния, ну, практически такой социальной комы,
глубокой социальной апатии, депрессии, и этих ситуаций, когда уже 20 тысяч человек задержано, там даже 25 тысяч я видел цифру, а люди все равно продолжают выходить на улицу, люди все равно продолжают как-то там проявлять свое гражданское неповиновение, причем очень мирными, очень цивилизованными способом, да, об этом все пишут. Вот. Это говорит о том, что, ну, в общем, как бы это был сильно отложенный старт, и невероятно в том, что, в общем, даже как человек сейчас вот догоняет всех, кто рванул раньше. Да, невероятность в скорости. Как там, во всю мощь называется, да? Да, ганяць во всю мощь. Да, вось, в прынцыпе, гэтыя падзеі для мяне як яшчэ вельмі, ну і в прынцыпе за што мы крыху пацярпелі, гэта якраз такі стварэнне гэтых такой вялікай колькасці народнага гэта фальклору, мемаў, нейкіх герояў, вельмі цікава гэта. Ну давайте тады бліжэй ўсё ж такі да кнігі перайдзем і запусцім інтэрактыў. Заўтра гэта ў пятніцу 20 лістапада усе жадаючыя змогуць прыйсці на аўтограф-сесію і асабіста атрымаць аўтограф ад аўтараў кнігі, таксама набыць гэтую кнігу і паслухаць прэзентацыю і гасцей, якіх мы запрасілі на нашу сустрэчу. Я, можа быць, пераб'ю Паўла і скажу, што нават не так ужо важна атрымаць аўтограф на гэтай кнізе там Лукашука ці Гарунова, але у гэтай кнізе, як вам ужо сказалі, сабраныя 85 інтэрв'ю з выбітнымі людзьмі, пачынаючы ад першых кіраўнікоў Беларусі кшталту Станіслава Шушкевіча, Мечислава Грыба і далей філосафы, мысляры, пісьменнікі, музыканты, выбітнейшыя людзі. Большасць гэтых людзей паабяцалі заўтра прыйсці на гэтую прэзентацыю. У вас ёсць магчымасць атрымаць іх аўтограф. На той старонцы, дзе змешчанае іх інтэрв'ю, вы можете попросить, вот я, до рэчы, карыстаюся службовым становішчам, так і раблю. Вот прыходзяць да мяне людзі забраць кніжку. Вот прыходзіць Сергей Чалы, а я ему кажу, ну-ка, Сярожа, вот тут пастаў свой аўтограф на памяць. Так і вы можете заўтра зрабіць, набыўшы гэтую кнігу. І гэта больш каштоўна будзе, чым атрымаць аўтограф, там, скажем, мой, ну, Гарунова, можа, каштоўней, канешне. Так, сустрэча, прэзентацыя адбудзецца ў прасторы месца. Яна знаходзіцца на Рэвалюцыйнай 7. Это такая цікавая модная прастора. Мы, безумоўна, будзем забяспечваць усе патрэбныя каранавірусныя захады бяспекі, таму прыходзьце ў масках, натоўп не будзем ствараць. Прэзентацыя будзе цягнуцца з 18 до 21 гадзіны. Там можна будзе і атрымаць аўтографы, і набыць гэтую кніжку, і проста ўбачыць цікавых і паважаных і шаноўных людзей. Таму усіх запрашаем у пятніцу ў прастору месца. Таксама мы ўжо запусцілі продаж гэтай кнігі праз сайт крамы Сымбальбай. Вы там можете на сайце якраз такі паглядзець і змест кнігі, паглядзець усе 85 герояў, якія ёсць у гэтай кнізе, прачытаць па кнігу, ну і замовіць з дастаўкай як па Беларусі, так і у любую кропку свету. Кніга, вось, покажу, яна атрымалася такая даволі вялікая, А4 фармату, 600 сторонок, добры якасны друк, таму мне падаецца, што это будзе добры такі і калядны падарунак, і наогул дзякуючы дызайну, асобна хочу адзначыць дызайн ветрамеханічна, ён зрабіў, ну, мне падаецца, вельмі такі сучасны стылёвы дызайн. Нават калі каму не будзе часу чытаць, то это будзе прыгожая рэч у інтэр'еры вашай кватэры. Да, ставіце за шкло кніжнай шафы, і так будзе прыгожа і знакава выглядаць. Так, і мы сёння гатовыя падарыць 5 асобнікаў гэтай кнігі людзям, якія далучыліся да онлайну, людзям, якія глядзяць зараз наш эфір. Заданне вельмі простае.
Адным сказам сфармулюйце вашае разуменне беларускай нацыянальнай ідэі. Напішыце ў каментарах пад трансляцыямі. Мы вядзем трансляцыю адразу на 3 YouTube-каналах. Гэта YouTube-канал Годна, Сымбальбай і Еўрарады. Вось там, дзе вы глядзіце на адным з YouTube-каналаў, напішыце ў каментарах вашае вось гэтая фармулёўку нацыянальнай ідэі. Мне рэдактар эфіра будзе дасылаць вашыя варыянты, будзем зачытваць і напрыканцы эфіра хуценька 5 аўтарам лепшых вось гэтых выказванняў такія кнігі падорым. Так бы мовіць, стартуем, чакаем вашых каментароў, ну і працягнем далей пра кнігу «85 герояў». Можна я пераб'ю? Вось Валер Бардун пытаецца: вітанне Паўлу і Змітру, ці ёсць у кнізе пра ідэю нацыянальнай эканомікі як аснову нацыянальнай ідэі. Спадар Валер, тут ёсць размовы, інтэрв'ю, ну як мінімум з 2 эканамістамі. Ярославам Романчуком і Паўлам Данейкам. Безумоўна, яны казалі пра эканоміку. Пачытайце, паглядзіце, самі вырашыце, ці ёсць там пра ідэю нацыянальнай эканомікі як аснову нацыянальнай ідэі. Вам вырашаць. Мы толькі сабралі думкі людзей, ніякіх уласных высноў не рабілі, таму што мы хочам, каб кожны чытач па выніку сам зрабіў сваю выснову, а магчыма сфармуляваў нейкую сваю выніковую нацыянальную ідэю. Дарэчы, ёсць першая прапанова. Лёша і піша: верым, можам, пераможам, банальна, але найлепшую нацыянальную ідэю не сфармуляваць. Цудоўна. І дасылайце вашыя варыянты, мы яшчэ будзем іх цягам эфіра агучваць. І ў мяне такое простае пытанне, таксама 85 герояў гэтай кнізе. Узгадайце, калі ласка, по аднаму герою, каго вось вы б хацелі адзначыць з тых, хто ёсць у гэтай кнізе, хто запомніўся, чыі думкі, вось, можа быць, вы падзяляеце, калі ласка. Ой, мне вельмі складана, таму што сапраўды тут вельмі выбітныя сабраныя былі людзі, прыходзілі да нас да інтэрв'ю, вельмі выбітныя думкі іх былі, то есть яны ўсе былі цікавыя як суразмоўцы, як людзі, як думкі іх. Ну вось глядзіце, напрыклад, нацыянальная ідэя ад Паўла Белавуса. Галоўная ідэя зрабіць усё, каб гэтая нацыя не знікла. Ну вот як можна не падзяляць гэтую нацыянальную ідэю? Ці там, да прыкладу, Ганна Севярынец: гэта зямля наша, і мы тут гаспадары, іншай ідэі беларуса не трэба. Ну, як не падзяліць? Вот я не магу, напрыклад, вы некага вылучыць. Дарэчы, наколькі я памятаю, у кнізе ёсць і спадар Бабарыка. А як ён ахарактарызаваў, давайце ўзгадаем. Ёсць і спадар Бабарыка. Вот яго ідэя, я зараз, ну, такая вот, як ён сфармуляваў, такая вытрымка: стаць электроннай Швейцарыяй — найлепшая нацыянальная ідэя Беларусі. Яго ідэя была, каб у тым, каб Беларусь стала, ну, вот як Швейцарыя. Вот ніхто яе ніколі, ну, апошнім часам, скажем так, не заваёўваў, таму што ўсе баяцца яе зачапіць, бо там швейцарскія банкі. І ён кажа, што трэба і нам нешта такое, каб нас баяліся зачапіць, каб ніхто не хацеў нас заваяваць. Ну, але банкі ўжо ў Швейцарыі, што ў нас? Ён кажа, такія дата-банкі ствараць, дзе будзе захоўвацца інфармацыя, да прыкладу, з усяго света, і ўсе будуць ведаць, што калі паклаў у беларускі дата-банк нейкую інфармацыю, такая электронная Швейцарыя, то яна там захоўваецца надзейна, і кожны краіна, там, алігарх, там, ці яшчэ хто чалавек будзе стаяць на абароне Беларусі, бо там захоўваецца яго інфармацыя. Вот такая ідэя. Максим, что ты узгадаешь? Ну вот одного я, наверное, не вспомню, потому что там было много людей. Все началось с барабанщика Чмыря, который буквально через пару фраз пообещал мне выбить глаз. Вот, и это сильно запомнилось. А вообще Чмырь очень понравился, потому что это очень характерный, такой выпуклый характер.
характерный характер. Ну, в общем, это было интересно. А из того, что я услышал, мне понравилось... Вот там было выступление кандидата в президенты. Вот господи, я опять забываю имена. Вот вы если вспомните, в 2010 году кандидат в президенты не Михалевич, Никляев. Не, Никляев. Санников, Статкевич. Тут политика у нас не было. И профессор из Гродно, он физико-математически заканчивал. О, господи. Я прошу прощения, просто... Профессор из Гродно? Ты, видать, не, кандидат на кандидат в Ну, в общем, там, я вспомню, там была очень хорошая, мне она понравилась, глубокая идея о том, что национальная идея – это о доверии, и о том доверии, которое обычно бывает в белорусской деревне у людей друг к другу, когда на двери не нужен замок, когда достаточно, я просто фразу-то запомнил, достаточно тресочки. То есть, когда ты закрываешь дверь, и достаточно ветки для того, чтобы дверь... в общем, ветка вместо замка просто говорит окружающим, что тебя нет дома, и тебе точно в дом никто не залезет, тебя точно никто не обворует. И это взаимное доверие между людьми, как бы его проект, то, чего он предлагал, это вот сделать так, чтобы в Беларуси все замки можно было закрывать на тресочку, да, там, для того, чтобы продажи замков и в Беларуси упали, а люди, которые производят заборы, чтобы они разорились к чертовой матери, потому что доверие между людьми такое, что, в общем, ни забор, ни замок, ни бронированная дверь больше не нужны. Я сейчас... Доброе. Гэта Александр Міленкевич, ты нас збіў з панталыку про 10-й год, потому что ён быў у 2006 кандидатом в президенты. Да, добрая думка. Хотел бы яшчэ про такое поговорить. Усе гэтыя інтэрв'ю яны і па-ранейшаму зараз яны ў тэксце ёсць, яны па-ранейшаму ёсць на YouTube-канале Еўрарадыё, і вы можете поўныя версіі гэтых размоў паглядзець там, але фактычна гэтая кніга дапамагае у тым ліку і зэканоміць час, тому что 85 інтэрв'ю кожнае па гадзіне, это калі глядзець усе 85 інтэрв'ю, то трэба прыкладна 4 сутак, да, на толькі без сну і слухаць і глядзець. А кніга дазваляе хутка знаёміцца з думкамі і больш затое тут яна такі макет добры, что тут можна вот бачыць спецыяльна месца збоку, можна рабіць нейкія тут раз адзначыў і тут сваю думку запісаў нязгодны, а тут ззаду ёсць яшчэ некалькі сторонак для нотатак, можете самі записывать. Хотел, да, у Максима спытаць, інтэрв'ю кожнае там па гадзіне і больш, але наколькі я памятаю, рэдактаваў тэксты і вырашаў, што патрапіць у кнігу, што патрапіць, а што не, ты. І вось пытанне, наколькі адрозніваецца па зместу тое, што было у відэаінтэрв'ю і тое, што патрапіла ў кнігу. І ці шмат ты выкідваў, ці нічога не выкідваў, вось пра гэта. Ну, во-первых, стандартное вот интервью на такие темы, они делаются совершенно, немного по-другому. То есть, насколько я знаю, обычно ты берешь человека и с ним разговариваешь 5, 6, 7 часов. Это может продолжаться несколько дней. А потом, как журналисты делают, потом ты берешь записи, обязательно с тобой должен быть диктофон, и потом ты это все в течение недели-двух, одно интервью расшифровываешь, оставляя из него только то, что, в общем, как тебе кажется, вот в самом деле автор и хотел сказать. Потом ты это интервью отправляешь автору, он подтверждает или не подтверждает, что ты, в общем, угадал все правильно, это именно те отрывки из вашей беседы, и именно те формулировки, которые ему нравятся, и он с ними согласен. И, в общем, так появляется интервью. Здесь была ситуация совершенно другая. Дискуссия длится 40 минут, и за эти 40 минут нужно дать возможность человеку рассказать, как он представляет себе Беларусь, что это такое, как она выглядит, как она должна выглядеть в будущем.
Учитывая, что в Беларуси ситуация довольно специфическая, то люди отвечали очень, ну, скажем так, не то, что не в попад, а очень как-то рассеянно. Да, просто если бы об этом мы спрашивали гражданина какой-нибудь Франции, то он бы, зевая, вам просто вот как бы, это уже у них навязло они просто так часто говорят о том, что Франция – это земля свободы, и здесь у нас как бы земля Конституции и так далее, так далее, так далее, что они, в общем, как бы, ну, они быстро отвечают на такие вопросы. Поскольку у белорусов проект такой еще вот как бы плавающий, он пока вот появляется у нас на глазах, еще непонятны его общие контуры, вот, то люди отвечали очень невпопад. И поэтому я, когда пытался вот как бы собрать из всех мыслей, которые были высказаны, которые некоторые друг другу противоречили, да, там некоторые ветки диалога, они уходили в сторону и ни к чему не приводили. То есть как бы если ты эту ветку полностью включаешь в интервью, то получается, что там 2-3 страницы, которые, ну, в принципе, читателю ничего не дадут. Поэтому я стремился, и потом, когда там проговаривали то, что мы сделали с авторами, с которыми там удалось побеседовать, составить конспект разговора. То есть как бы там формулировки все сжаты, это все, что вот как бы вот есть проект белорусской национальной идеи, и вот человек, мы ему как бы вот через этот текст помогали все это сделать как катехизис, знаете, церковный. 1, 2, 3, 4. Беларусь – это белорусы такие-то, Беларусь должна быть такой-то, у Беларуси было общество такое-то, мы хотим такого-то, у нас есть такие-то проблемы. То есть все сделать так, чтобы это все выглядело, ну, быстро и легко усваивалось. То есть чтобы читатель, открыв книгу, не блуждал по мысли автора и по неудачным, как правило, вопросам журналистов, ну, меня и там Змитера. Вот. Ну, как бы принцип был такой, то есть как бы сделать все, вот как бы помочь и автору сформулировать свои мысли так, чтобы они были понятные, простые и доступные и последовательные. Вот. И убрать как можно больше вот лишних ходов, которые были сделаны в ходе дискуссии, потому что, опять же, повторюсь, в нормальных журналистских, ну, таких больших журналистских интервью, как правило, выкидывается, ну, если не 90%, да, то 80% точно. Да, потому что людям не нужна вся беседа, людям нужны те участки беседы, которые наполнены смыслом, в которых есть какая-то интересная история, интересная мысль, интересный поворот. Ну, примерно так. Дзякуй. Ну, паколькі я фактычна узяў на сябе адказнасць і сам на сябе узяў гэтую працу, каб кніга выйшла, то я, можа быць, возьму на сябе слова і раскажу крыху гісторыю, як стваралася гэтая кніга і, умоўна кажучы, як ад ідэі яна стала самой кнігай. Вось вы бачыце, што на кнізе такое цэнтральнае месца займае лагатып годна. Ідэя кампаніі фактычна ў мне з'явілася у тым ліку пасля таго, як Зміцер мяне запрасіў таксама на перадачу «Ідэя X». Я зараз, правда, читаю, што я там нагаварыў, зараз бы я ўжо сапраўды фармуляваў думкі зусім па-іншаму, зусім, можа быць, на іншым зрабіў. Мы все поправили. Да, зрабіў бы зусім на іншым акцэнт, але фактычна тады удзел у перадачы мяне наштурхнуў на думку, што так, ёсць паліфанія вось гэтых думак, нацыянальная ідэя, хто мы, куды рухацца, як далей, і у прынцыпе гэта дало штуршок вось да старту грамадскай кампаніі годна. Мы яе запусцілі на пачатку 2020 года, і такая самая галоўная адна з задач было там на працягу года-двух працы гэтай кампаніі сфармуляваць, вось не ведаю, напісаць кнігу, там напісаць беларускі варыянт Хюге, да, вось гэта такі падручнік, натхняльнік для беларусаў, каб ён адчыняў, гартаў, лістаў і знаходзіў сябе, сам сабе даваў адказ на тое, хто такія беларусы і які ён беларус, да якога ён павінен імкнуцца. І в прынцыпе вось асноўная ідэя у мяне была такая. І кампанію мы запусцілі на пачатку года, знайшлі спонсораў, партнёраў, паспелі за гэты час зрабіць даволі папулярны YouTube-канал, запусціць некалькі
відэапраектаў, планавалі шмат і афлайнавых мерапрыемстваў, але на жаль каранавірус крыху папсаваў нашыя планы. Мы ўсё адцягваем там на канец гэтага года, на наступны год там вялікую колькасць таких афлайнавых сур'ёзных мерапрыемстваў, якія будуць прысвечаны якраз такі нацыянальнай ідэнтычнасці. Разам з САЦЮ і будзьма беларусамі мы правялі такое сур'ёзнае грунтоўнае даследаванне, і вось гэтая кніга гэта такі для мяне гэта уводзіны ў пытанні пра нацыянальную ідэю, таму што мы зараз гэтай кнігай паказваем там вялікі спектр думак, і далей спадзяюся перайдзем да таго, што усе вось гэтыя думкі, ідэі розных паважаных і вядомых людзей мы паспрабуем неяк аб'яднаць у адну агульную такую думку, у адзін агульны канцэпт. Спадзяюся, у нас гэта атрымаецца. І я б хацеў яшчэ дадаць, што гэтая кніга яна выйшла пры падтрымцы даволі вялікай колькасці людзей. Тыраж гэтага выдання наклад 1000 асобнікаў. Частку з гэтых асобнікаў мы перададзім героям кнігі, выкарыстаем у якасці там прома для розных конкурсаў, акцый, падарункаў і так далей. Частку мы запусцілі ў продаж, і грошы з продажу гэтай кнігі мы пусцім на падрыхтоўку наступных выданняў. У нас ёсць ідэя там серыі коміксаў пра нацыянальную ідэю. У нас ёсць ідэя вось кнігі, такі аналаг дацкага Хюге, і шмат розных ідэй. Вось прынцыпе грош з продажу менавіта гэта выданне якраз такі мы зможам выкарыстаць на падрыхтоўку і працу над наступнымі выданнямі. І ў дадатак я б сказаў, што калі мы разумелі, што кніга гатовая і яе трэба запускаць у друк, я звярнуўся праз свае сацыяльныя сеткі нашых кампаній за пошукам фундатараў, людзей, якія змогуць падтрымаць гэтае выданне і дапамагчы вось запусціць тыраж. І хачу адзначыць зараз тых людзей, якія адгукнуліся і дапамаглі нам выдаць гэтую кнігу. Гэта Віталь Дамасевіч, Павел Хівук, Валерій Кавалеўскі, Ігор Кузаўка, Святлана Вераскоўская, Андрей Рапапорт, наша крама «Сымбаль», грамадская кампанія «Годна». Вось, в прынцыпе, і ёсць яшчэ шэраг людзей, якія, так бы мовіць, папрасілі застацца ананімнымі, і дзякуючы гэтым людзям вось мы зараз у руках і трымаем гэтае выданне. Таму я магу сказаць, што это сапраўды такі народны прадукт, думка народа, думка лідараў меркавання і падтрымка людзей, у тым ліку фінансавая падтрымка, якія дапамаглі гэтае выданне зрабіць рэальнасцю. Да, я хочу дадаць, троху вярнуцца да пытання вось Паўла, які калі сказаў, што ці не можа быць ну, яно ўжо такого састарэлае, скажем, тут уже сабраныя думкі, бо тут уже ўсё так рэзка змянілася. Ведаеце, я вот зараз, калі абтэлефаноўваў людзей, гасцей былых і герояў гэтай кнігі, каб запрасіць на прэзентацыю, патэлефанаваў Алёне Анісім. Яна зараз знаходіцца ў шпіталі хуткай дапамогі з каранавірусам. Вам здароўя, спадарыня Алена. І спадарыня Алена кажа, што Зміцер, вельмі хацелася патрапіць на прэзентацыю, бо я перакананая, што тое, што вось вы, мы ўсе разам рабілі цягам гэтых апошніх 2 гадоў, ось яно і стала магчыма тым падмуркам, на якім вот потым распачаліся ўсе падзеі сённяшняй змены ў грамадстве. Я, канешне, мне было вельмі прыемна пачуць такія думкі, хаця я далёкі ад таго, каб прыпісваць сабе такое гераічны ўчынак, што мы тут сваёй праграмай падштурхнулі беларускае грамадства да такой кансалідацыі, фармавання, паспрыялі да фармаванню нацыю, але тым не менш. Сапраўды кніга гэтая рыхтавалася вельмі доўга, і ввогуле ідэя выдаць это ўсё ў якасці кнігі, магчыма, нават не нам з Максімам належала, бо да нас прыходзілі людзі, якія глядзелі папярэднія праграмы і потым пыталіся. Той же самы
Александр Фядута, Адам Глобус, Юрий Дракахруст і пыталіся, што Зміцер, вельмі цікавыя размовы, ці не думаеце вы кнігу ў выніку зрабіць? І мы спачатку так вагаліся, мы ж ўсё ж такі тут журналісты, вось робім сваю справу, якая кніга. Але потым прыйшлі да высновы, што да, сапраўды, было б варта, вось параіліся з Паўлам, ён падтрымаў. І тое, што тут сказана, яно далёка не ўсё састарэла. Ёсць вельмі актуальныя, надзённыя і сёння думкі, развагі, меркаванні. Некаторых, можа быць, яны дзесьці не тое, што састарэлі, яны зараз увасобленыя ўжо. Тое, што было толькі як чаканне яшчэ год, паўтары, два таму, зараз яно ёсць. Так вот, пачытаць пра нас, якія мы былі 2 гады, якія былі ў нас чаканні, гэта таксама цікава. Ну і карыстаючыся тут момантам, адразу закіну Паўлу ідэю, пасля падзеяў, якія змянілі беларусаў і беларускае грамадства за апошнія месяцы, мы ўжо з Максам паспелі запісаць 40 праграм, свежых 40 праграм, дзе людзі асэнсоўваюць тыя змены, якія ў нас адбыліся. Мы ўжо зараз падышлі па-іншаму, не думалі год, ці будзем мы рабіць кнігу, ці не будзем, а потом наскокам пачалі яе рабіць. Мы вырашылі, што будзем рыхтаваць з гэтых думак, якія зараз выказваюцца, матэрыял, магчыма, для наступнай кнігі «Нацыянальная ідэя 2», ці як я прапанаваў назваць ее «Р маленькая, вялікая, валюцыя». То есть читайте як хочете, рэвалюцыя, эвалюцыя. Такая вось ідэя, калі Павел падтрымае, то працягнем супрацу. У любым выпадку і тое, што тут ёсць, пачытаць вельмі цікава, вельмі карысна. І у любым выпадку, як памяць, вельмі прыгожа. Нас вельмі шмат атрымліваем зараз ось прапаноў і пра нацыянальную ідэю наконт наступнага выдання. Я толькі за. І вось, сябры, дапамажыце, як кажуць, нам таксама выдаць наступную кнігу, а для гэтага вельмі проста трэба набыць гэтую кнігу. І ў выніку грошай, якія прыбытак ад выдання гэтай кнігі, мы выпусцім адпаведна на падрыхтоўку наступнай. І я магу сказаць, што я яшчэ, калі кнігу мы рыхтавалі яе доўга, і я хваляваўся, што калі выйдзе гэтая кніга, людзям будзе не да гэтага. То бок, мы жывем у такі час, да, трагедыі, рэпрэсій, і людзям будзе не да гэтага. Але, паглядзеўшы, якую колькасць праглядаў зараз збіраюць новыя выпускі перадачы «Ідэя Х», то бок, год, 2 гады назад, я бачу, што там на тысячы ішоў лік. Зараз жа апошнія перадачы, я гляджу, што збіраюць уже дзесяткі тысяч праглядаў. Бачу 20-30 тысяч. То бок, актуальнасць тэмы як ніколі вялікая. І гэта таксама пацвярджаюць вось тыя каментары, якія вы нам дасылаеце. Я зараз агучу некаторыя прапановы. Нагадваю, што дасылайце ў каментарах вашыя меркаванні на тэму, якая ж нацыянальная ідэя Беларусі, і 5 аўтарам мы падорым гэтую кнігу. Вось зараз зачытаю некаторыя варыянты. Нацыянальная ідэя ісці да канца, да перамогі, піша Артём. Таксама Артём прапаноўвае яшчэ такі варыянт «Беларусь для беларусаў». Тут не ведаю, хто як да гэтага паставіцца, але такая прапанова. Да? Нацыянальная ідэя Беларусі, пашырэнне ведаў па гісторыі і культуры Беларусі, аб'яднанне тэрыторыі на ўсіх, на якіх жывуць усе беларусы: Смаленшчына, паўднёвая Латвія і Літва, заходняя Польша, паўночная Украіна, Аўстралія, Канада. Прахожы Матвей. Кожны можа зрабіць сваю краіну вялікай. Ось такая прапанова. Яшчэ пытанне, а чаму на абложке скомканыя, а не прамыя лісты? Я думаю, што аўтар дызайна меў на ўвазе вось такое, як бы, працэс
як то Асэнсаванне. асэнсаванне, да, калі ты нейкую ідэю пішаш, вось яна ў тебе фармуецца, пасля вырываеш ліст, там кідаеш, кажаш, не, ось не гэта ідэя, пасля зноў пішаш, кідаеш ліст, не гэта, а пасля ў выніку столькі напісаў, што пасля глядзіш тое, што напісаў і тое, што раскідаў, а ў выніку гэта ўсё сфармавалася, ну, у дадзеным выпадку там у нацыянальны сімвал і вось у гэтую ідэю. Ну, мне падаецца, што это такая дызайнерскі падыход, ну, я яго тлумачу так. Ну, можна яшчэ пабачыць гэта так, уявіце сабе, што вось гэта ўсё, гэта такія камячкі пластыліну. І вось з гэтых камячкоў пластыліну мы лепім сваю нацыю, сябе, сваю нацыянальную ідэю. Вось можна і так это пабачыць, але у любым выпадку заўтра з 18 до 21 будзе прэзентацыя гэтай кнігі. На прэзентацыі павінен быць і той чалавек, які гэта ўсё намаляваў. Вось прыходзьце, задавайце яму пытанні і хай аддуваецца. Ну, давайте я еще почитаю, бо сапраўды вельмі шмат прапаноў. Марыя піша: нацыянальная ідэя адчуваць сябе як дома. Упершыню такое адчуванне з'явілася ў апошнія гады. Дворянинов пишет: нацыянальная ідэя не з правымі, не з левымі жыве Беларусь. Нацыянальная ідэя Беларусь гэта мы. Нацыянальная ідэя наша зброя, яднанне, упартасць, салідарнасць. Давайте яшчэ пару прачытаю і буду тады ўжо выбіраць тых, каму мы падорым кнігі. Адраджэнне беларускай нацыі, мовы, літаратуры, традыцыі беларускага народа, вось гэта павінна быць нацыянальнай ідэяй. Вось ад Алексея Прохарова некалькі прапаноў. Ну, у яго тут вялікая прапанова. Мінулае, не адмаўляцца ад гістарычных падзей, напрыклад, 37 год. Публічна сказаць такія ахвяры, такія забойцы. Сучаснае, мову ды культурныя каштоўнасці ў справы дзяржаўныя дзеля жыцця краіны і армію дзеля абароны краіны. Высокае грамадства дзеля развіцця краіны. І будучыня, адукацыя, навука, тэхналогія. Я тады пакуль буду выбіраць. Я таксама дадам, вось скажем, Вадзі піша: Беларусь дэмакратычная краіна свабоднага, годнага і шчаслівага чалавека. Яўген Філіпович: свабода, нацыя, культура. Тое, што знішчалася на працягу прынамсі 3 стагоддзяў. Так. Дзяніс Шлыкаў: каго любіш, люблю Беларусь, то ўзаемна. Ідэя зыходзіць з беларусацэнтрычнасці і любові да краіны. Так, хто там яшчэ? Тацьяна Свабодная: беларуская нацыянальная ідэя гэта свабода, пачуццё гонару за нацыю. Ігор Барановскі: жыць годна і дастойна на сваёй зямлі, шануючы сваю спадчыну і культуру, кіруючыся сваім розумам і інтарэсамі, у згодзе з суседзямі. Ну, таксама. Так. Анастасія Ляшко: нацыянальная ідэя, традыцыя павагі права, закона і чалавечай годнасці. Выдатная нацыянальная ідэя, згодны. Так, ну, Марына Ловкіс ізноў прапануе: люблю Беларусі, і гэта ўзаемна. Так, давай тады у нас, таму што ў мяне з Ютуба каментары, у цябе у тым ліку з Фейсбука. Давай хуценька тады я назову 2, каму аддаю, і тады 3 ад цябе, добра? Давай. Вось мне спадабалася ідэя пра дом. Марыя напісала: нацыянальная ідэя адчуваць сябе як дома. Ну, вось не... І, дарэчы, усіх, каго мы зараз назовем, паколькі мы не бачым ваши там асабістыя контакты, калі ласка, знайдзіце мяне пасля ў Фейсбуку Павел Белавуз і напішыце мне адрас паштовы, куды вам даслаць кнігу. Тым 5 пераможцам, каго мы зараз назовем. Ну, ад мяне гэта Марыя, якая напісала нацыянальная ідэя адчуваць сябе як дома, і для мяне гэта вось доўга, ну, хаця не адпавядае, мы ж папрасілі адным сказам.
Так, і для мяне гэта была... Ну, ось, давайте, хай будзе такое. Ярдані Яванович. Ярдані Яванович. Нацыянальная ідэя «Жыві і не перашкаджай іншым». Ось гэтых двух я выбіраю. Калі ласка, звяжыцеся са мной у Фейсбуку, мы адправім вам кнігі. І, Зміцер, твои варыянты. Ну вось я бы даў яшчэ кнігу от нашаму слухачу гледачу з нікам Вадзі. Беларусь дэмакратычная краіна свабоднага, годнага і шчаслівага чалавека. Евген Філіпович, свабода, нацыя, культура, тое, што свабода, нацыя, культура. Вот, в прынцыпе, такі у французскім стылі слоган нацыянальнай ідэі. Так. І трэці? Зараз. Тацяна Свабодная, беларуская нацыянальная гэта ідэя, гэта свабода, пачуццё гонара за нацыю. Выдатна. Ну і я, можа быць... Так, і тры гэтыя чалавекі, таксама, калі ласка, мне, Павел Белавус у Фейсбуку, дашліце паштовыя адрасы, мы вам адправім гэтыя кнігі. Ад сябе, зверху, сваю, ад сэрца адрываю, аддам яшчэ Ігару Барановскаму за яго ідэю жыць годна і дастойна на сваёй зямлі. Ігар Барановскі, пішыце мне ці пішыце ў каментах на Еўрарадыё, дамовімся, аддам сваю са сваім аўтографам. І ў Макса заўтра вазьму аўтограф. Так. Яшчэ раз нагадаем, заўтра прэзентацыя, кніга ўжо ёсць у продажы. Пакуль што, на жаль, адзіным месцам, дзе можна будзе нажыва набыць кнігу, то бок не поштаю, не кур'ерскай дастаўкай, гэта будзе заўтрашняя прэзентацыя. Далей, ну, калі тыраж так хутка не разыдзецца, а мы спадзяемся, ён разыдзецца вельмі хутка, то сімбаль байкрама, ну і мы паспрабуем дамовіцца з некалькімі кнігарнямі, каб яны там з'явіліся, паглядзім, атрымаецца ў нас гэта ці не, прынамсі паспрабуем. Ну што ж, яшчэ раз нагадаю, заўтра арт-прастора месца, Мінск, рэвалюцыйная 7. Прыходзьце, бярыце добры настрой, свае нацыянальныя ідэі, сустрэнемся, пагаворым, паслухаем музыку. Заўтра на імпрэзе будуць выступаць героі кнігі Андрэй Хаданович, Уладзімір Пугач, гэта лідар гурта Джей Морс, а таксама Александр Памідораў завітае са сваёй невялічкай музычнай праграмай. Так што будзе весела, цікава, утульна і па-філасофску, паколькі прыедзе галоўны філосаф праграмы «Ідэя X» Максім Гаруноў. Дзякуй, сябры, дзякуй, што глядзелі. Думаем пра Беларусь, фармуем ідэі і думаю, што ўсё ў нас павінна атрымацца. Дзякуй, сябры. Максім, таксама да пабачэння. До свидания.